Григорьевич, я за вас болею всей душой. Я за вас и голосую. И в 20-м году плакала. Что, не дай Бог, не дай Бог. Жанчына з апошняга відэа живе у паселішчы Іванька у Гомельскага району. У яе няма вады. У адзінай свідравіні на ўсё паселішча вода стала непрыдатною. Паводле экспертызы, яна ўтрымлівае 150 мг нітратаў на літр вады пры норме 45. Гомельскія чыноўнікі параілі немаладой жанчыне купляць ваду ў аўталаўцы ці ездзіць за 17 км да найбліжэйшай крамы.